Кнігі без літар. Беларускія аўдыёкнігі ад інтэрнэт-бібліятэкі «Камунікат». Зміцер Дзядзенка. Гісторыі ў прыцемках. Голем з малой Мар'ямпольскай. Забойцу нічога не павінна было спыніць. Ён усё разлічыў, вывучыў дом, як свае 5 пальцаў. Дзякаваць Богу, часу на гэта было дастаткова. Вось тут трэба ступаць асцярожна, гэтая маснічына рыпіць. Пераступіў, ён, вядома, зможа патлумачыць, чаму ходзіць тут у такі позні час, але ўсё ж лепей не рызыкаваць, іначай давядзецца адкладаць справу ды вынаходзіць новы спосаб. Другі раз гэтак ісці ўжо не варта. На вуліцы цяпер светла, амаль як удзень, аднак зачыненыя аканіцы не дадуць прабіцца ў пакой нават месяцоваму святлу. Толькі вузенькі прамень пралез у шчыліну, халодны спакойны прамень, што супакойваў думкі. Ён лёгенька пастукаў пазногцем у дзверы, яна адчыніла амаль адразу. «Ты?» — у голасе было непадробнае здзіўленне. «Чаму так позна прыйшоў? Справа якая важная, каб апоўначы хадзіць». Ён моўчкі хітнуў галавой, тузануў за сабой дзверы, яны нягучна стукнулі аб вушак. Клямка шчыльна і надзейна прычыніла дзверы, і гэтак жа хутка, шчыльна і надзейна сышліся рукі на дзявочым горле. Яна не паспела закрычаць, сіпела, спрабавала расціснуць мёртвае кола, што ўсё мацней сціскалася, не давала ёй дыхнуць. Забойца апусціў мёртвае цела на падлогу, падышоў да вакна, расчыніў. Халоднае свежае паветра рванулася ў пакой, нервова здрыгануліся фіялетавыя фіранкі, яны кінуліся ў твар забойцу, і ён прытрымаў іх. Ціхенька закрываючы за сабой дзверы, ён выйшаў з пакоя. Доктар Скарына адразу спадабаўся Вітушынскаму, такім, як Сергей Романович, і павінен быць сапраўдны хірург, высокім, шумным, упэўненым у сабе. Кожны ягоны прыход у палату дадаваў пацыентам аптымізму. Што праўда, выгляд доктара цяпер многія назвалі б старарэжымным. Акуратная дагледжаная бародка эспаньолка, залатое пенснэ, гарнітур тройка светла-пясочнага колеру. Аднак доктару гэта пасавала і выклікала да яго большы давер у хворых, ды і ў жанчын гэты кучаравы прыгажун відавочна карыстаўся папулярнасцю, правінцыйны Дон Жуан. Вітушынскі адклаў на прыложкавую тумбачку альманах. Старонку Антон закрываць не стаў, бо яшчэ не дачытаў. У тлуме абавязковага штодзённага агляду гэта ўсё адно не ўдасца. «Ну, як пачуваецеся, як настрой?» Доктар зірнуў на адкрытую старонку. «Можна паглядзець? О, краязнаўчы альманах, цікавіцеся тутэйшым друкам?» Ён зірнуў на зеленкаватую вокладку, што колерам нагадвала недаспелы яблык, спехам перагарнуў колькі старонак. «Ведаеце, папрасіў сястрычку купіць што-небудзь пачытаць мне, вось яна і прынесла», нібы апраўдваючыся, сказаў Вітушынскі. Скарына кінуў яшчэ адзін чэпкі позірк на адкрытую старонку. Рукапісны траўнік 18 стагоддзя, вялікія літары загалоўка здалёк кідаліся ў вочы. А цяпер чытаеце пра травы, і як, падабаецца, тут жа відаць працімрашальства якое-небудзь. Доктар уважліва паглядзеў на пацыента. Вітушынскі адчуў сябе так, нібы яму пачынаюць ставіць дыягназ. Як карась на патэльні, недарэчна падумалася яму. Ды не тое, каб вялікае ўжо там цімрашальства было, гэта ж навуковы артыкул, пра знойдзены старадаўні рукапіс. Вось глядзіце, колькі нашыя продкі ўжывалі розных траваў для медычных мэтаў, баркуном сцябалі па нагах, каб яны не балелі, руту ўжывалі пры сардэчных, нервовых і жаночых хваробах, трыпутнік пры запаленнях ды пашкоджаннях скуры, святаяннік ад малакроўя пры крывацёках ад крывавай бягункі для гаення ран, пры лекаванні апёкаў, узвар ад яго ад святаянніка атрымліваецца чырвоны, родны з кроўю, таму і карысталіся ім для прыбаўлення крыві.
Скарына скептычна ўзяў альманах. І вы верыце гэтаму траўніку-страўніку, асабліва калі ўлічыць, што пры карыстанні ўсімі гэтымі травамі абавязкова трэба прыгаворываць што-небудзь гэткае. На моры, на лукамор'і стаіць вярба, на той вярбе 700 галля, а ў том галлі звіта лапухова гняздо, а ў тым гняздзе ляжыць Ева-царыца. Гэта ж чорт ведае, што такое. Вы ж адукаваны чалавек. Няўжо вы сапраўды верыце ў існаванне пералёт травы, якая выконвае ўсе жаданні? Ці ў разрыў траву, якая адчыняе ўсе замкі ды засовы? Гэта ж усё казкі, прыдуманыя ад людской неадукаванасці. Вунь у вашым траўніку пішуць, што цыбуля ды часнык адганяюць ліхія чары ды нячыстую сілу. У 20 стагоддзі жывём, эпоха тэхнічнага прагрэсу. Антон на скептычную доктарову усмешку не зрэагаваў, запярэчыў сур'ёзна. Можна ж не браць пад увагу ўвесь гэты старэчы фальклор, а вось вам, як доктару, пэўна было б цікава пра ўсе гэтыя травы даведацца. Мне не цікава, я ж хірург, а не тэрапеўт, перавёў размову на жарт Скарына. Давайте агледзім вашу нагу. Сённяшні агляд быў нядоўгім. Ну вось, правая у вас цяпер амаль такая ж, як і левая. Варта было б вас выпісаць, а то лічы здаровы чалавек ляжыць, займае месца. Дык я б не супраць. Вітушынскі пажвавеў. А што, можаце выпісаць? Доктар задуменна агледзеў яшчэ раз нагу Вітушынскага. Выпісаць можна, але паназіраць за вашым станам я б яшчэ хацеў. Вы калі атрымалі гэтае раненне? На фронте? Фронтавая разведка? Ах, яшчэ ў 15-м годзе? Ведаеце, я вам вось што прапаную. Вы ж у нас праездам, так? У нас у горадзе, як ведаеце, ёсць гатэлі адэскія нумары, кіеўскія нумары, але я вам не раю туды сяліцца. Прусакі, ведаеце, клапы, рэдка мяняюць пасцельную бялізну, ды і ўвогуле. Ёсць яшчэ гатэль «Брыстоль», аднак мне здаецца, чым больш гучную назву даюць гатэлю, тым менш дбаюць пра утульнасць і чысціню. Пажывіце тыдзень-другі ў мяне ў доме. Ён, праўда, амаль на самым краі горада, але вялікай бяды тут няма. Горад у нас невялікі, таму заўсёды зможаце дабрацца куды захочаце. Нават не ведаю, неяк гэта няёмка. Пацыент сумеўся. Няма тут нічога няёмкага. Лічыце, я забіраю вас пад свой нагляд. Пагатоў, у мяне вы зможаце паглядзець яшчэ процьму такіх кніг, пра якія вы тут толькі чытаеце. Можа, знойдзеце што-небудзь цікавае для сябе і для іншых, а не толькі на моры, на лукамор'і стаіць вярба. Прамовіўшы гэта, Скарына лёгка ўзняў сваю выносістую фігуру і, пераходзячы ўжо да суседняга ложка, кінуў цераз плячо Вітушынскаму: «Збірайцеся, у абед паедзем да мяне». Дом Скарыны стаяў на вуліцы, парослай старавечнымі ліпамі. Усе тутэйшыя дамы невялікія. Доктарскі будынак хаваўся ад дарогі ў глыбіні за невялічкім паркам, высаджанымі ў шахматным парадку ясенямі. Там-сям паміж дрэваў былі відаць невялікія кветнікі з нагодкамі, касачамі. Найманы экіпаж давёз іх вельмі хутка. Павятовая ворша наогул выглядала горадам невялікім, з брукаванай пецярбургскай, дзе стаяла амбулаторыя, да ўтравелай малой мар'ямпольскай вуліцы дабраліся менш чым за чвэрць гадзіны. Можна было прайсціся пешшу, але доктар не хацеў пакуль празмерна перагружаць нагу Вітушынскага. Дарогай Антон звярнуў увагу на першыя знакі нядаўняга вяртання воршы да Беларусі. Раз-пораз ужо трапляліся шыльды па-беларуску. У моры расійскамоўных яны выглядалі рэдкімі экзатычнымі цікавосткамі. На дарожку, што вяла да дома, сустрэць іх выбегла каротка стрыжаная невысокая брунетка ў попельна-шэрай сукенцы. Расцягваючы словы, нізкім голасам яна ўсклікнула: «Ах, Серж, як цудоўна, што ты прыехаў, я ўжо стала хвалявацца. Ведаеш, так страшна быць адной дома», — заходзіла Наталья Андреевна. Нашая суседка, патлумачыў напаўголаса Скарына Вітушынскаму. Расказвала такія страхотці. Леначка, пазнаёмся, гэта Антон Валерьевич Вітушынскі, ён пажыве ў нас крыху. Ён мой пацыент, я нейкі час буду даглядаць яго. Вельмі прыемна.
Дзяўчына уважліва паглядзела Вітушынскаму ў вочы. «Серж, што ж ты не папярэдзіў, што прыедзеш не адзін, і я зусім не падрыхтаваная?» Так атрымалася, даруй. Скарына пацалаваў сястру ў шчаку. Скіраваўшыся ў дом, ён запытаўся: «Дык што ж табе расказвала гэтая старая пляткарка, якой не сядзіцца дома? Здаецца, у яе ў жыцці такі дэвіз: не пакінь без нагляду ні блізкага свайго, ані жонкі ягонай, ані каня ягонага, ані вала ягонага». «Ах, Серж, ты несправядлівы да яе. Жанчыне проста вельмі сумна. Вось яна і заходзіць да мяне пагаварыць па-суседску». Дзяўчына паспрабавала пакрыўдзіцца, але, відаць, доўга маўчаць і крыўдаваць папросту не ўмела. Яна казала, што каля суседніх дамоў надоечы бачылі нейкага падазронага бадзягу, нейкі ён страшны, казала, звыродлівы, і паводзіць сябе дзіўна, нібы нешта выглядае ўвесь час, можа скрасці, што хоча. А я тут акурат пераглядала старыя рэчы, вопратку, абутак, і ўбачыла, што некуды зніклі боты. Памятаеш, такія чорныя, старыя, гумовыя, яны былі велікаватыя нават табе. Доктар адказаў, што не памятае, ды і не вартыя ўвагі старыя боты, якія некуды згубіліся. Займіся, калі ласка, абедам, а я пакуль пакажу нашаму госцю бібліятэку, ён цікавіцца усялякай старасветчынай. Ну, вядома, жаночая справа займацца кухняй, а мужчыны тым часам будуць гаварыць свае разумныя размовы пра высокія матэрыі. Алена ўсур'ёз укрыўдавала. Бібліятэка Скарыны сапраўды ўражвала. Вітушынскаму падалося, што ён трапіў у пячору Алі-Бабы. Толькі заміж перлінаў, золата, срэбра, смарагдаў і дыяментаў тут былі кнігі, томікі, тамы, тамішчы. Здавалася, тут ёсць кнігі з усіх галінаў веды: фізіка, хімія, астраномія, гісторыя, багаслоўе, філасофія, біялогія, геаграфія. Найбольш выданняў, вядома, было па медыцыне. Некалькі паліцаў займалі мастацкія творы, цёмныя карэньчыкі, пацёртыя вокладкі, месцамі блізкае нявыцвелае золата літараў. Асобная шафа адводзілася пад інкунабулы і старадрукі, захоўваліся ў Скарыны і такія цікавосткі. Доктар пакінуў Вітушынскага сам-насам з кнігамі, спаслаўшыся на тое, што яму неабходна дапамагчы сястры. Антон з гэтай нагоды не пераймаўся, яму было дастаткова бібліятэкі. Спярша ён абышоў пакоі ўздоўж сценак, проста аглядаючы палічкі. Кнігі былі расстаўленыя па тэматыцы, геаграфія не блыталася з гісторыяй, філасофія з хіміяй, медыцына з фізікай. Суседзілі тут выданні расійскія з нямецкімі, ангельскія з французскімі, лацінскія з грэцкімі, польскія з іспанскімі. У невялікай колькасці трапляліся кнігі беларускія ды літоўскія. Запомніўшы прыблізны парадак размяшчэння кніг, Вітушынскі падышоў да шафы са старадрукамі. Узяў адну наўгад, раскрыў: рукапісная. Старадаўні аўтар ці перапісчык старанна выводзіў літаркі ў кожным слове. Чытаць, аднак, усё ж было цяжкавата. Шматлікія скарачэнні ды састарэлыя словы перашкаджалі лёгка ўспрымаць напісаны тэкст. Божае імя, як вялося ў такіх рукапісах, пісалася скарочана пад значком цітлам, аднак паўсюдна пазначалася чырвонай фарбай. На глосах там-сям сустракаліся тлумачэнні замежных словаў, а вось малюнкі адсутнічалі зусім. «Заклинаем тя, створение соли, у имя Айца Уседержителя, добрословением Господа нашего Иисуса Христа и силою Святого Духа. Заклинаю тя Богом живым, и же тя деля потребы человечее сотворил есть. Будь усім верным, хто спажывае тя на здароўе душы і цела, і хай пазбегне і адыдзе ад цябе усялякае зло і ліслівасць д'ябальская і усялякая шкодная ўлада на цябе ад паслугачоў шатанскіх наведзеная. Дзеля таго молімся, Господзе Божа наш, хай тое стварэнне солі ў імя святое Троіцы сатворыцца выратавання душы тайна,
Ты, Господе, свенцячы пасвенці, бласлаўляючы блаславі, усім, хто прымае яе, страўнае лекаванне ва ўтробе іхнай хай будзе, у імя Господа нашага Ісуса Хрыста, і же прыйдзе судзіць і жывых і мёртвых, і свет агнём. Амен. Ясна, тут замовы на ўсялякія выпадкі жыцця, будзем лічыць гэты рукапіс умоўна медычным. Вітушынскі зірнуў на гадзіннік. Божачкі, ён тут ужо ладныя паўгадзіны гуляе вакол кніжных паліц, а там, мабыць, яго чакаюць на абед. Паспее яшчэ вярнуцца да кніг, доктар жа абяцаў яму колькі дзён гасцявання. Ён выйшаў з бібліятэкі, пайшоў у бок веранды, дзе абяцалі накрыць абедзенны стол. Там было яшчэ пуста, толькі доктар Скарына сядзеў каля акна ў крэсле качалцы з газетай у руках. «Рановато вы вернулись, Антон Валерьевич? Ах, не хотели прымушаць, каб вас чакалі. Што ж, тады пачакаць давядзецца вам. Вось-вось павінен падысці яшчэ адзін наш кампаньён, мой асістэнт Шумскі Владимир Владимирович. А я пакуль вось чытаю свежую газету, нашу павятовую, камуністычны шлях. Пішуць, што неўзабаве нас чакае навіна, плануюць каля горада пабудаваць льнозавод, хоць будзе які занятак сённяшнім беспрацоўным». У гэты момант на веранду ўвайшла Алена Скарына разам з маладым чалавекам. Валасы на яго галаве адсутнічалі, чэрап быў акуратна паголены, нібы маладзён усё яшчэ жыў у мінулай вайне з яе невыводнымі вошамі, тыфусам і іспанкай. Доктар задаволена прагаварыў: «А вось і наш Владимир Владимирович, знаёмцеся, гэта мой персанальны госць Антон Валерьевич Вітушынскі. Ён нейкі час будзе жыць у нас. Сядайце за стол, нешта мы і так прыпазніліся сёння». «Ну што ты зноў мяне ганяеш, нібыта я вінаватая ва ўсім». Алена цяжка ўздыхнула і з немай мальбой паглядзела на Антона. Яму падалося, што ў дзявочых вачах бліснулі слёзы незаслужанай крыўды. Тым часам Вітушынскі з Шумскім паціснулі адзін аднаму рукі і прадставіліся. Антон звярнуў увагу на дзіўнаваты акцэнт у гаворцы новапрыбылага. Ён гаварыў, заўважна расцягваючы свісцячыя «з-с-с», загуліў паветры пагрозлівыя авадні. «Паслухайце, тут такі артыкул ёсць. Магчыма, Леначка, гэта якраз пра твайго падазронага бадзягу. Учора каля рынку затрымалі падазронага чалавека. Пры спробе затрымання ён пачаў страляць. Паказаўшы ўзор мужнасці, супрацоўнікі аршанскага акруговага аддзелу міліцыі В і М затрымалі злачынцу. Ім выявіўся вядомы палітычны бандыт Гозіюш, вядомы таксама як атаман Вецер. Апошнія месяцы менавіта яго банда ўчыніла дзёрзкі напад на валасное праўленне ў Пугляях, дзе скрала валасную касу. Мяркуецца, што Гозіюша бліжэйшым часам адправяць у Менск, дзе расследаваннем поўнага спісу яго чорных злачынстваў зоймуцца жалезныя рыцары АДПУ. Бачыш, Леначка, можаш цяпер не баяцца нічога. Будзем абедаць? Ой, не кажы, жахі якія. Алена зазірнула брату праз плячо. А вось тут бачыш, што пішуць? У вёсцы Браздзечына невядомыя бандыты напалі на мясцовага сялькора і актывіста Паўла Верасніцына. Яго моцна збілі на вачах сям'і, прыгаворваючы, што цяпер сялькор павінен пісаць пра саветы без камуністаў. Верасніцын патрапіў у больніцу, супрацоўнікі акруговай міліцыі падазраюць, што на яго напала банда Моніча, а ты кажаш не баяцца. На абед падалі мяса па-французску, гарнірам да яго была фасоля, перамяшаная са смажанай цыбуляй ды маслам. Размова, аднак, не клеілася. Шумскі сказаў, што з самага ранку нядобра пачуваецца і зусім не мае апетыту. Ад прапанаванай Скарынам чаркі аперытыву для апетыту адмовіўся. Неўпрыкмет за сталом размова пайшла пра старажытнасці. Завёў гаворку Скарына, спытаўшыся ў Вітушынскага, ці знайшоў той што-небудзь цікавае ў бібліятэцы. «Вельмі багатая і разнастайная калекцыя кніг», зазначыў Антон. «У мяне склалася ўражанне, што іх падбіралі не адно пакаленне, верагодна, нават не 2 і не 3.
Так, у нас у сям'і даўняя любоў да кнігі. Як юдэі называюць сябе народам кнігі, так мы можам назваць сябе родам кнігі. Скарына крывавата пасміхнуўся, вочы ягоныя, аднак, заставаліся сур'ёзнымі і засяроджанымі. Пацягнуўшы са сподка карнішон, ён казаў далей. Зрэшты, калі працягнуць нашу ранішнюю гаворку, то варта зазначыць, што без Еўропы, без немцаў не было б не толькі нашага роду кнігі, не было б значна большага славянскага кнігадруку. Гэта вы пра Гутенбергава вынаходства? Да гаворкі з відочнай неахвотай і скепсісам далучыўся Шумскі. Не толькі можаце згадаць сюды ж да кучы яшчэ першага друкара, які пачаў выдаваць свае кнігі кірыліцай. Немца Швайпольта Фіёля, калі не памыляюся, выходзілі тыя выданні ў Кракаве недалёка ад нас. Адсюль узнікае пытанне наконт вашай зацікаўленасці беларускім, ці магчыма вывучаць беларускую культуру, падкрэсліваю усялякую культуру, хоць духоўную, хоць матэрыяльную, у адрыве ад заходняй Еўропы. Нават кнігадрук – гэта найперш тэхналогія, а не духоўны прарыў, а тэхналогіі да нас спрадвеку прыходзілі з захаду. Нездарма ў нашай бібліятэцы, як вы маглі заўважыць, так мірна суседзяць распоўзлы круглы славянскі алфавіт з рэзкай спічастай гатычнай лацінкай. Але ж нават з-пад напластавання заходніх цывілізацыйных набыткаў можна паспрабаваць вылучыць уласна беларускія карані. Паспрабаваў запярэчыць Вітушынскі. Ды кіньце вы дурное! Скарына адмахнуўся, нібы ад надакучлівай мухі. Гэта ўсё казачкі для прафанаў. Вось Ластоўскі, які сядзіць у коўне, у сваім часопісе «Крывіч» таксама ўсё прапануе такія тэорыі. Пра беларусаў як самую чыстую славянскую нацыю, якая не зазнала моцнага чужынскага ўплыву. Дык а хіба ён не мае рацыі? Шумскага зачапіў безапеляцыйны тон Скарыны, колішняй абыякавасці ў паглядзе ўжо не адчувалася. Гледзячы ў чым, калі даследаваць чысціню крыві, то для гэтага пакуль мала звестак. Магчыма, што тут ён і не памыляецца, беларусы самая чыстая славянскіх нацыяў, магчыма. Але што тычыцца культуры і цывілізацыі, дык тут я толькі паўтаруся, кім бы мы былі без уплываў як з захаду, так і з усходу, вы згадайце хіба толькі тое, што грамату для славянаў прыдумалі грэкі, Кірыла і Мефод. Нашыя продкі, можа, на той час і не былі абсалютнымі дзікунамі, але ўсё ж мала ад іх адрозніваліся. Для Вітушынскага ягоныя словы гучалі калі не абсалютнай ерасю, то прынамсі досыць дзіўным цверджаннем. Але пакуль што ён не мог знайсці ў вычварнай логіцы Скарыны слабога месца, а так хацелася знайсці і ударыць з усяе моцы самымі забойчымі аргументамі. Ну вось, пра жанчыну ніхто і не думае, завялі сваю Катрынку пра навуку ды вынаходніцтвы. Алена спрабавала ўвязацца ў размову. Ясна, што ў нас шмат чужога прывезенага, нават мяса і тое гатуецца па-французску. Тым часам Скарына, не зважаючы на сестрыны словы, працягваў. Вось і атрымліваецца, што без замежных уплываў мы самі па сабе нічога не можам паказаць. Няма ў нас нічога свайго. Вітушынскі, які спярша хацеў падтрымаць Алену якім-небудзь жартам, ад доктаравых словаў завёўся і адказваў ужо яму, абмінаючы увагай дзявочую рэпліку. Але ў такім разе мала хто можа паказаць нешта сваё. Французы пазычалі ідэі ў італьянцаў, немцы ў ангельцаў. Чаго варты быў бы французскі рэнесанс без італьянскага? Ці быў бы магчымы нямецкі пратэстантызм без таго выпадку, калі брытанскі кароль абвясціў сябе кіраўніком англіканскай царквы? Дык і я ж пра тое вяду гаворку. Скарыну відавочна забаўляла тэма. Мы не можам разглядаць нашу гісторыю ў адрыве ад еўрапейскай, ад яе ўплываў, ад яе падзеяў. Антон набычыўся і прывёў аргумент, які падаваўся яму важкім і неаспрэчным. Аднак жа не варта механічна пераносіць на нас іх падзеі. Напрыклад, рэлігійныя войны, якія скаланалі Еўропу, нас не закранулі. Не было ж у нас такой баўтрамейвай начы, падчас якой у Парыжы кроў залівала вуліцы. Ці дакладна вы гэта ведаеце, а калі я дакажу вам іншае?
З твару доктара не сыходзіла скептычная самаўпэўненая усмешка. Гісторыю пра Язафата Кунцевіча ведаеце? Яго ж проста не пускалі ў гарады. У Магілёве і воршы з гарматаў стралялі, каб не заехаў уніяцкі казаннік у горад. І што гэта, на вашу думку, калі не рэлігійная вайна, а такіх прыкладаў безліч? Кунцевіч, хіба што самы вядомы і самы вымоўны, былі ж яшчэ і выгнанні з цэркваў, смяротныя бойкі паміж уніятамі і праваслаўнымі. Вы мне скажаце пра дыспуты? Канечне, было і такое, але хіба не тое ж самае з дыспутамі і адначаснымі крывавымі закалотамі дзеялася ва ўсёй Еўропе? Магу вам нагадаць толькі, што забойства Кунцевіча гэта гадоў праз 40 пасля Баўтрамеевай начы і гадоў за 20 да аблогі ля Рашэлі. Немцы гэтым часам рэжуць адзін аднаго ў 30гадовай вайне, у ангельцаў выспявае антыманархічная рэвалюцыя. Задаволены сваімі аргументамі, Скарына адкінуўся на спінку крэсла. Але цяпер жа ў нас не так, як у Еўропе. Вітушынскаму ўсё ж карцела настаяць на сваім. Чаму вы так упэўнены ў гэтым? Скарыну, здаецца, нават здзівіў факт, што нехта імкнецца аспрэчыць ягоныя тэзісы. Ён выцер насоўкай лоб і працягваў. Мы цяпер жывём паводле дактрыны Карла Маркса, народжанай у Нямецчыне, канцэпцыі, на якіх спрабуюць збудаваць сваю дзяржаву тыя ж чэхі, палякі ці балгары, таксама карэняцца ў заходняй Еўропе. Ідэя нацыянальнай дзяржавы прыйшла да нас адтуль і досыць нядаўна. Зрэшты, і ў саміх французаў альбо ангельцаў яна выкрышталізавалася параўнальна не так даўно, гадоў 30-40. Час пакажа, наколькі гэта жыццяздольная ідэя. Думаю, вельмі разумная, прадуктыўная і жыццяздольная. Гэта прызнала нават новая ўлада. Нездарма ж яна правяла ўзбуйненне Беларусі. Выдыхнуў Шумскі з відавочным раздражненнем. Вітушынскаму зноў драпанула слых вымаўлення Шумскага. Алена яўна ўстурбавалася тым, які кірунак атрымала гутарка. Было відаць, што яна сумнявалася, ці варта дазваляць мужчынам спрачацца далей. Спрабуючы перавесці размову на іншае, яна ціха заўважыла брату, што, магчыма, злоўлены бандыт усё ж не той бадзяга, пра якога распавядала суседка. Але я пабойваюся, раптам ён не адзін такі тут хадзіў. Лепш за ўсё, відаць, будзе пільнавацца ўсякіх чужых. Вітушынскі адчуваў сябе госцем, таму прыціх, як мыш пад венікам, і з падрабязнымі роспытамі наконт бібліятэкі не лез, але ж карцела, так карцела, што аж язык свярбеў. Толькі пры канцы абеду, калі перайшлі да кавы, сапраўднай, ён запытаўся, адкуль у доктара такі скарб у бібліятэцы. Доўгая гісторыя. У нашай сям'і здавён кнігі збіраюць і перадаюць у спадчыну. Хадземце ў бібліятэку, я вам раскажу адну гісторыю. Калі яны выходзілі, Антон краёчкам вока пабачыў, а Лена задуменна глядзіць ім услед, злёгку пакусваючы вусны. Ведаеце, маім далёкім продкам быў Францішак Скарына. Так-так, той самы Скарына, першадрукар. Як бачыце, род мой спрадвеку жыве ў гэтых краях, хоць і вандруе пакрысе, але прынамсі застаецца ў адной мясцовасці, не пакідае яе. І нават можна сказаць, што ў нас склалася своеасаблівая сямейная традыцыя быць дактарамі. Толькі продак мой спецыялізаваўся больш у сваіх 7 вольных навуках, а я... Наша эпоха патрабуе больш вузкай спецыялізацыі, але я, зрэшты, не пра тое збіраўся расказваць. Прапрапрадзед мой, як ведаеце, кнігі свае пачаў друкаваць у Празе. У нас у Вільні ён выдрукаваў толькі малую падарожную кніжку. У гонар гэтага акурат пару гадоў таму адзначалі 400годдзе беларускага друку. Мяне нікуды на святкаванні не запрашалі, але я не крыўдую. Напэўна, я б сам адмовіўся, нават калі бы запрасілі. Не хачу быць недзе ў ролі вясельнага генерала. Маёй жа заслугі ў тым, што маю славутага продка, ніякай няма. Як кажуць нашыя сямейныя паданні, доктар Скарына быў чалавекам шырокіх поглядаў. Папаездзіўшы па розных краях, убачыў ён безліч самых розных людзей. Проста здурэць можна, калі падумаеш, з якімі прайдзісветамі і мудрацамі ён сустракаўся.
У Празе ён звёў знаёмства з тамтэйшым кабалістам Рэбе Аронам. Не прыкладу галавы, як яму ўдалося паразумецца з тым рабінам. Габрэі тады жылі даволі адасоблена, самі па сабе, сваім кагалам, што ў нас, што там. Думаю, тут уся штука была якраз у перакладзе Бібліі на старабеларускую, якую рабіў прашчур Францішак. Рабін Арон блізка сышоўся з ім, яны сталі такімі сябрамі, што стары празкі кабаліст дапамог полацкаму доктару пачаць сваю справу. Думаю, вялося тут не толькі пра грашовыя гешэфты, хаця, відаць, і без іх абысціся ніяк не магло. Францішак, хоць і меў бацьку купца, наўрад ці здолеў бы пачаць друкарскую справу на чужыне з нуля. Як кажа легенда, Рэбе Арон дапамог нашаму продку больш істотна, ён зрабіў для яго голема. Вы чулі гэтую старую празкую легенду пра чалавекападобную істоту, злепленую з гліны на ўзор таго, як Господ Бог зляпіў першага чалавека? Ніколі? Вы ж адукаваны чалавек. Хаця ў наш час у такія легенды ніхто не верыць, але ж вы, я бачыў, цікавіцеся старасветчынай. Ах, значыць, толькі сваім, беларускім. Ну, нічога, гэта ў вас хутка пра мяне. Як толькі пачняце ўнурацца ў тэму, дык убачыце, што без шырокага агляду ўсё адно нічога вартага ў вас не атрымаецца. Давядзецца азнаёміцца, ну хаця б павярхоўна, з іншымі культурамі, з суседнімі народамі. Вы пабачыце, як багата ў нас падобнага, ды што там, аднолькавага, супольнага. Але я зноў не пра тое. Рэбе Арон зрабіў таго празкага голема для майго продка. Вонкава гэтая істота, вылепленая з белай гліны, была, ну, зусім чалавек. Дзіўнага ў тым нічога няма, не так складана знайсці ў празе скульптара. Думаю, не цяжэй, прынамсі, чым у сённяшняй воршы рамізніка. Каб вонкава той голем не дужа адрозніваўся колерам ад скуры чалавека, ён быў увесь злеплены з белай гліны, адмыслова прывезенай з ваколіцаў самога Іерусаліма, з дна мёртвага мора. Па меншай меры менавіта так сказаў празкі рабін свайму полацкаму хаўрусніку. Ляпілі яго Францішак і Арон удваіх, кожны сваю частку. Аднаму на долю дасталася галава і тулава, другому ўся частка да пояса. Падрыхтаванай гліны, аднак, не хапіла на ўсю фігуру. Змацаванне паміж абедзвюма часткамі давялося рабіць з гліны іншага колеру, чырвонага. Для таго, каб голем ажыў, Рэбе Арон укладаў яму ў рот паперку з напісаным на старагабрэйскай мове заклёнам. Стары кабаліст вывеў на паперцы літары «Нун, Гимель, Хей, Пей». З іх пачынаюцца словы, фразы «Нес, Гадоль, Гая, По». Цуд вялікі быў тут. Заклён той рабіў цуд, голем ажываў і выконваў работу, што яму задавалі. Каб знерухоміць істоту, трэба было толькі дастаць у яго з рота паперку. Механізм нескладаны, значна прасцейшы, чым цяперашнія аўтамабілі. Доктар Скарына скарыстаў зробленую істоту для цяжкой дапаможнай працы пры друкаванні кніг. Стаяць цэлы дзень за варштатам занятак не з самых лёгкіх. Тут і прыдаўся гліняны голем. Стомы ён не адчуваў, бо не быў, як ні кажы, жывой істотай. Карміць, паіць яго таксама без патрэбы. Словам, ідэальны работнік. Такога немагчыма знайсці ні на брукаваных вуліцах старога горада, ні пад мяшчанскімі стрэхамі, крытымі чырвонай дахоўкай, ні нават у магнацкіх палацах, крытых золатам. Кампаньёны спадзяваліся на ўдалы гешэфт і вялікія барышы, і нездарма друк Бібліі, а выдаваць пачалі менавіта яе, занятак ці не самы прыбытковы. Справы і праўда пайшлі вой, як добра. Неўзабаве мой прадзед цалкам разлічыўся з Рэбе Аронам і стаў паўнапраўным саўладальнікам друкарні. Нездарма ж ён вырас не абыдзе, а ў купецкай сям'і. Вы глядзелі гэтую нядаўнюю фільму, прывезеную ў наш горад? Кабірыя! Не глядзелі? Ну што ж вы так? Вельмі рэкамендую, вельмі. Схадзіце абавязкова, не пашкадуеце. Шыкоўная фільма, цудоўныя акцёры, усё так прыгожа, такая драма.
Напэўна, будучыня ўжо мроілася кампаньёнам у такіх самых маляўнічых дэкарацыях, як у гэтай фільме, прыгожая, поўная незямное асалоды з гур'ямі з блізкай асманскай імперіі. Хто б мог падумаць, што такі бліскучы ўзлёт будзе перарваны такім гучным крахам? У далёкіх краях мой прашчур набыў не толькі вялікія веды, але і схільнасць да авантураў. Вы кажаце, што такая схільнасць магла ў яго быць і раней? А то б ён не пусціўся ў далёкія краі па веды, а спакойна жыў бы ў Полацку, пераняўшы бацькаву справу? Можа і так, цяжка сённяшняй званіцы угледзець, як там было насамрэч. Авантурызм і падвёў доктара Францішка. Мой продак, як выявілася, не марнаваў час, паліруючы азадкам лавы ў кракаўскім ды падуанскім універсітэтах. Ён творча скарыстаўся са словаў, сказаных Ісусам: «Не чалавек для суботы, а субота для чалавека». Па суботах, калі рэбе Арон не працаваў, доктар Скарына прыходзіў у друкарню і даваў голему сваю працу. Друкаваць цэлую кнігу за дзень не выпадала, таму вынаходлівы палачанін даваў голему ў працу асобныя аркушы. На іх была, як бы гэта больш тактоўна абазначыць, аголеная натура. Не-не, ніякай непрыстойнасці, ўсё было досыць цнатліва, на наш сучасны погляд адукаваных культурных людзей. Аднак жа не ўсе ў той час падзялялі такія погляды. Што і казаць, у Празе пачатку 16 стагоддзя малавата было культурных людзей у сучасным разуменні гэтага слова. Магчыма, іх і зусім не было, калі не лічыць, вядома, майго продка. А на што можа разлічваць чалавек, які апярэдзіў свой час? Хіба яму выпадае прызнанне сучаснікаў? Не, і яшчэ раз не. Яму дастаецца хіба што слава сярод нашчадкаў. Карацей, мой продак быў вымушаны ўцякаць. Традыцыйная гісторыя для генія, яго звінавацілі ў злачынстве. Што праўда, уцякаць яму было не ўпершыню, у гэтым ён быў спрактыкаваны. Каралявецкаму герцагу прымроіцца, што доктар яго не тым лечыць і круціць шашні з фройлінамі, уцякай. Лютару падасца, што заезднага грамацея падаслалі езуіты, каб атруціць надзею ўсёй рэфармацыі, зноў уцякай. Гэтым жа разам усё выглядала больш пагрозліва. Некаму падалося, што Скарына разбэшчывае моладзь гэтымі сваімі карцінкамі. Хтосьці нават засумняваўся, ці можна карыстацца Бібліяй, выдрукаванай на тым самым варштаце, з якога сышлі такія непрыстойнасці. Маўляў, яна страціць частку сваёй святасці. Дзікуны! Крывыя брукаваныя вулкі Прагі яшчэ вельмі добра памяталі эпоху гусіцкіх войнаў, і такія падозрані папахвалі нядужа гасцінным дымком вогнішча. Яны даліся б узнакі нават карэннаму пражаніну, не тое што прыезнаму госцю. Доктар Скарына ўцёк з Прагі, прыхапіўшы з сабой голема. Кампаньёна свайго ён папярэджваць не стаў. Не захацеў ці не паспеў, невядома. Мабыць, сам ён сказаў бы, што не паспеў. Рэбе Арон, відаць, думаў іначай, калі яго тапілі, як чараўніка, супраць якога ёсць засведчаныя ўлікі, ён пракляў палачаніна. Каб ні табе, ні тваім нашчадкам не было спакою ад голема. Так занатаваў яго апошнія словы пісец у кнізе празскага магістрата. Тым часам доктар Скарына вярнуўся на радзіму, атайбаваўся ў Вільні. Там ён заняўся той справай, у якой так напрактыкаваўся за мяжой, заснаваў друкарню. Для рынку яго было велічэзнае поле дзейнасці, канкурэнтаў няма, ніводнай іншай друкарні на ўсё вялікае княства. Але справа пайшла не так добра. Прычынай зноў стала людская цемната. Неахвотна куплялі кнігі, што з'явіліся дзякуючы супрацы з нячыстай сілай. Ну не станеш жа тлумачыць кожнаму неадукаванаму таўстамясаму бургеру, што голем — гэта не пякельнае спараджэнне, а вынаходніцтва перадавой навукі. Словам, прашчур мой вырашыў пашукаць, як цяпер кажуць, рынак збыту за ўсходняй мяжой у маскоўскім княстве. Аднак, паехаўшы туды, ён зрабіў вялікую памылку.
Прыхапіў з сабой голема, тое, на што паблажліва глядзелі ў літоўскім княстве, тут і не такія дзівакі сустракаліся, не магло не выклікаць наракання ў суседняй дзяржаве. Праская гісторыя паўтарылася, доктара звінавацілі ў чарнакніжніцтве. Прысудзілі да спалення ўсе яго кнігі, а таксама яго самога ды ягонага пякельнага памочніка. Палачанін уцякаў у вялікім спеху, кінуўшы ўвесь свой набытак, прывезеныя ў Маскву кнігі, а разам з імі і голема. Ёсць, праўда, нейкія цьмяныя згадкі, што ў гісторыю магла замяшацца вялікая маскоўская княгіня, маці будучага Івана Жахлівага, які нарадзіўся акурат праз 9 месяцаў пасля скарынавага ад'езду з Масквы. Але гэткая версія выглядае так фантастычна, што я б не стаў асабліва давяраць тагачасным пляткарам. Усё гэта толькі намёкі ды чуткі. А вось нашая сямейная легенда кажа, што акурат у Маскве продка нагнаў праклён праскага рабіна, таму і голем згубіўся. Дакладней не згубіўся, а ўцёк у мітусні пры паспешлівым доктаравым ад'ездзе з Масквы. Ён доўга хаваўся, ішоў па слядах палачаніна, урэшце высачыў. Было гэта ўжо праз шмат гадоў у Празе, дзе мой прашчур апекаваўся каралеўскім садам на Градчанах. Голем, як я ўжо казаў, не ведаў стомы, не адчуваў часу. Можа быць, ён знарок хаваўся тыя гады, чакаў, пакуль у доктара з'явяцца дзеці. Я часам думаю, што праклён быў не ў тым, каб вынішчыць наш род, а ў тым, каб над намі з карынавымі нашчадкамі вечна вісеў страх. Боясь, што кожны дзень можа стаць апошнім, боясь, што за табой вечна цікуе неўміручая істота, якая не ведае ніякіх эмоцыяў, не адчувае ніякай стомы. Палахлівасць нашае наканаванне, мы не можам разлічваць на заўтра, бо жывём без надзеі на яго. У францішкавым пакоі, дзе знайшлі мёртвае цела, усё выглядала натуральна, адно толькі здзівіла прыдворнага праскага летапісца, які занатаваў згадку пра ягоную смерць, след белай гліны на падлозе, гліны, падобнай да якой не было зусім ані на Градчанах, ані ва ўсёй Празе, ані ў яе ваколіцах. Спаць Вітушынскі пайшоў не ў самым лепшым гуморы. Гісторыя, расказаная доктарам Скарынам, бянтэжыла, вярэдзіла думкі. Нешта ў ёй падалося Антону дзіўным, аднак ён ніяк не мог вырашыць, што менавіта перашкаджала паставіцца да яе абыякава. Хіба тое, што доктар, які дагэтуль выяўляў сябе такім прыхільнікам навукі і прагрэсу, раптам расказаў настолькі містычны, поўны загадак аповед? Відаць, так не стасавалася гэтая гісторыя з тым уяўленнем, якое склалася ў Антона пра доктара Скарыну. З гэтай думкай ён і заснуў. Ён сніў першадрукара Скарыну, які некуды ляцеў на самалёце з чужой жонкай, коней, што блукалі ў цвілых калідорах нейкага замка, іхныя крокі рэхам адбіваліся ад высокай столі, якая гублялася недзе ў цемры. Следам за коньмі па тым самым калідоры, асветленым дрохкім святлом паходня, уехала аўто, дзе ролю шафёра выконваў дзіўны чалавек у белай маскараднай масцы. Маска прыкрывала толькі верхнюю частку твару, на ніжняй, бліскаючы залатой фіксай, расплывалася здзеклівая усмешка. Кіроўца аўтамабіля зняў маску, пад ёй паказалася нечалавечае страхотнае аблічча ненатуральна белага колеру. Вітушынскі адкрыў вочы, сэрца ненармальна хутка стукалася ў рэбры. Згадаўшы даўні забабон, чуты ў дзяцінстве, ён перавярнуў падушку на другі бок. Як ні дзіўна, гэты сродак барацьбы супраць кашмару дапамог. Антон праваліўся нарэшце ў сон. І не чуў крокаў забойцы па калідоры, бо забойца ішоў ціха. Ён вывучыў дом як свае 5 пальцаў. Дзякаваць Богу, часу на гэта было дастаткова. Вось тут трэба ступаць асцярожна, гэтая маснічына рыпіць, пераступіў.
Ён, вядома, зможа патлумачыць, чаму ходзіць тут у такі позні час, але ўсё ж лепей не рызыкаваць, іначай давядзецца адкладаць справу ды вынаходзіць новы спосаб. Другі раз гэтак ісці ўжо не варта. На вуліцы цяпер светла, амаль як удзень, аднак зачыненыя аканіцы не дадуць прабіцца ў пакой нават месяцоваму святлу, толькі вузенькі прамень пралез у шчыліну, холодны спакойны прамень, што супакойваў думкі. Ён лёгенька пастукаў пазногцем у дзверы, яна адчыніла амаль адразу. Тузануў за сабой дзверы, яны нягучна стукнулі аб вушак. Клямка шчыльна і надзейна прычыніла дзверы, і гэтак жа хутка, шчыльна і надзейна сышліся рукі на дзявочым горле. Яна не паспела закрычаць, сіпела, спрабавала расціснуць мёртвае кола, што ўсё мацней сціскалася, не давала ёй дыхнуць. Забойца апусціў мёртвае цела на падлогу, падышоў да вакна, расчыніў. Холоднае свежае паветра рванулася ў пакой, нервова здрыгануліся фіялетавыя фіранкі, яны кінуліся ў твар забойцу, і ён прытрымаў іх. Ціхенька закрываючы за сабой дзверы, ён выйшаў з пакоя. Ранак быў імжыстым і шэрым. Такімі безнадзейнымі мусілі б быць ранкі не ў першай у свеце краіне, якая будуе светлую будучыню ўсяго чалавецтва, а дзе-небудзь у капіталістычнай Брытаніі, дзе пануе прымус чалавека над чалавекам. Але чалавек пакуль яшчэ не знайшоў улады над капрызамі надвор'я, і таму даводзіцца трываць і такія непрыемныя дні. Калі-небудзь, калі-небудзь вызваленае чалавецтва возьме ў свае рукі лейцы нябеснага кіравання, тады ўжо людзі не стануць чакаць падачак ад прыроды, а забяруць у яе сілай усё, што самі захочуць. Вось яно, будучае валадарства чалавечае. Відаць, у такіх фарбах апісала б гэтую раніцу на сваіх шэрхлых старонках перадавіца газеты «Набат», калі б была ў тым патрэба. Аднак патрэбы такой не было. Для перадавіцы ў акруговай газеце тэмаў не бракавала і без апісання надвор'я. Надыход светлай будучыні быў падзеяй настолькі зразумелай і вырашанай, што марнаваць каштоўны час на апісанне ніцых вольхаў, вартаўнікоў пустых вуліцаў, воглых туманоў, што спрабавалі зачапіцца за страху сінагогі, і усялякай іншай такой драбязы ніводны нармальны будаўнік камунізму не стаў бы. Аднак Вітушынскі не лічыў сябе будаўніком камунізму, яму бліжэй была пазіцыя абывателя, удзячнага кожнаму дню. І таму кожны дзень ён з пэўнага часу сустракаў з удзячнасцю і праводзіў без асаблівага шкадавання. Не было па чым шкадаваць, і па кім таксама. Выбраўшыся на веранду, дзе ўсе насельнікі дома зноў мусілі сабрацца разам на сняданак, Вітушынскі заспеў нейкае ўзрушэнне. Доктар Скарына стаяў каля акна, нервова пастукваючы пальцамі левай рукі па шыбе. Мяркуючы па рытме, гаспадар дома мусіў наігрываць марш. Шумскі сядзеў абыякава ўтаропіўшыся ў нейкую кропку на сцяне. Распораз ён кідаў нецярплівыя позіркі на ўваходныя дзверы. Прыход Вітушынскага вывеў іх са стану чакання і расчараваў. «А, гэта вы, а ці не бачылі там Алену? Нешта яна сёння кардынальна запазняецца». Вітушынскі адказаў, што не бачыў. Рэзка крутнуўшыся на абцасах, Скарына рушыў дзверы, каб прыспешыць сястру. Як спалі на новым месцы, кажуць, у такіх выпадках чалавек бачыць прарочыя сны. Што снілі вы? Шумскі быў сама далікатнасць, нават відавочна думаючы пра нешта сваё, патаемнае, ён усё ж спрабаваў заняць госця светскай размовай. Антон збіраўся адказаць, аднак не паспеў. Па барабанных перапонках ударыў дзікі мужчынскі крык з глыбіні дома. Нібы толькі і чакаўшы гэтага сігналу, яны з Шумскім сарваліся з месца. Да пакоя, з якога даносіўся крык, асістэнт дабег першым. Вітушынскі са сваёй хворай нагой тут яму не мог стаць супернікам. Шумскі зазірнуў і вакамгненна адхіснуўся, не стрымаўшы ўскрыку.
Антон глянуў па-над ягоным плячом, гэта быў жаночы пакой, калі меркаваць па шматлікіх невялічкіх падушачках, пакінутых там і сям, карункавых фіранках, процьме вязаных упрыгожанняў. Каля ложка стаяў Скарына, трымаючы на руках цела сястры. «Выклікайце міліцыю!» — скамандаваў цераз плячо Шумскі. «Я пабуду тут з ім». Вітушынскі няўклюдна павярнуўся і, прыкульгваючы на правую нагу, пайшоў на выхад. Міліцыянты прыбылі хутка, прыехалі на адным з 5 аўтамабіляў, якімі магла пахваліцца акруговая ворша. Чорны студэбекер з лакавымі бакамі надаваў прыезду міліцыянта ўрачыстасць. Большай помпы іхнаму прыбыццю надаў бы хіба што духавы аркестр, які па нядзелях граў у гарадскім парку. Невысокі кірпаты міліцыянт, галоўны ў групе, распараджаўся рашуча, без ценю сумневу ва ўласнай слушнасці. Ён уважліва агледзеў пакой, дзе адбылася смерць, падышоў да бюро, што стаяла ў куце, і пачаў перабіраць змесціва ўсіх шуфлядаў. Лісты, нейкія цэтлікі, паперкі з запісамі для памяці, пару нататнікаў, тоўсты сшытак, пудраніцу, маленькія керамічныя фігуркі жывёлаў, яшчэ нейкую жаночую драбязу. Пад паперамі адной з шуфлядаў апынуўся альбом з эцюдамі пейзажаў, зробленымі алоўкам. «Божа мой!» — вохнуў Скарына. «Я думаў, яна ўжо даўно выкінула гэты альбом». Міліцыянт уважліва паглядзеў на яго. «Чаму вы так думалі?» «Ну, бо яна шмат часу не малявала, перастала пасля таго, як прысніла нейкі страшны сон, звязаны з маляваннем». Міліцыянт пахітаў галавой і зноў вярнуўся да перагляду шуфлядаў. Ён вывучаў іх так, нібы спадзяваўся менавіта ў шуфлядзе знайсці невядомага злачынцу, які пазбавіў жыцця маладую жанчыну. Ён ужо амаль закончыў пераглядаць бюро, калі да яго падышоў адзін з падначаленых і ціхенька нешта сказаў. Кірпаты адразу адсунуў ад сябе недагледжаную шуфляду і пайшоў следам за падначаленым. Разам яны наблізіліся да акна і сталі нешта вывучаць на прываконні. Нарэшце адарваліся ад свайго захапляльнага занятку і павярнуліся да астатніх прысутных. Твар Кірпатага праменіўся шчасцем, нібы ён толькі што атрымаў ордэн. «Папрашу ўсіх прад'явіць падэшвы абутку». Агляд, відавочна, нічога Кірпатаму не даў. Ні на абутку Скарыны, ні Шумскага, ні Вітушынскага ён не знайшоў таго, чаго хацеў. Лёгкі цень азмрочыў яго твар, праўда, ненадоўга. Хутка ён папрасіў Скарыну паказаць яму ўвесь абутак, які ёсць у доме. Праз нейкі час яны вярнуліся з пустымі рукамі. Кірпаты выглядаў азадачаным, але яшчэ не разгубленым. А вось калі агляд абутку Шумскага і Вітушынскага таксама не даў яму жаданых вынікаў, ён выяўна страціў раўнавагу. «Ды што вы такое шукаеце? Можна даведацца?» — занерваваўся Скарына. Заміж адказу Кірпаты падвёў іх да акна. На прываконні добра адбіўся след рыфлёнае падэшвы. Памеры адбітку выдавалі, што нага, якая пакінула след, належала мужчыну. Вітушынскі заўважыў, як Скарына закусіў вусны і вырачыў вочы. След быў з засохлай белай гліны. Спытаўшыся ў Кірпатага дазволу, Вітушынскі сышоў бадзяцца па горадзе. Заставацца ў доме Скарыны не хацелася, надта ж пякучай была атмасфера гора. Антон адчуваў сябе лішнім у такой сітуацыі і таму вырашыў пашукаць жытло, куды можна было б з'ехаць. Характарыстыку, якую доктар даў мясцовым гатэлям, Вітушынскі запомніў вельмі добра, таму і на пошукі пакоя выбраўся ў раён прыватных дамоў. Аднак знайсці жытло аказалася не так лёгка, ці то аршанцы занадта падазрона ставіліся да незнаёмца і не спяшаліся пусціць яго ў падсуседзі нават на некалькі дзён, ці то Вітушынскаму не трапляліся гаспадары, якія маглі б пахваліцца лішкам жылплошчы.
Ён туляўся па пакручастых вулачках між драўляных дамоў, што патаналі ў зеляніне яблыні, грушаў, сліваў ды вішняў. Гэтыя вуліцы моцна розніліся ад цэнтральных, дзе дрэваў бадай не было, не тое што яблыняў, але нават таполяў ці клёнаў. Нечакана для сябе Антон выйшаў на пустку. Перад ім ляжалі велізарныя равы, відавочна выкапаныя чалавечымі рукамі. Фантастычнае відовішча зачароўвала, даўжэзныя глыбокія ямы нагадвалі магілы старажытных казачных асілкаў, ды і нават для тых легендарных волатаў выглядалі яны завялікімі. У такой велічэзнай яміне можна пахаваць не толькі аграмадзіну асілка, але яшчэ і на кані. Ды нават і не аднаго, цэлае войска ў поўны рост спакойна здолее змясціцца тут. З-за хмараў вызірнула сонца, асвятліўшы пейзаж і тым надаўшы яму яшчэ больш фантастычны выгляд. Цяжка было паверыць, што ўсе гэтыя стромыя сцены, на якіх там-сям прычапіліся няўпэўненыя ў сабе дрэўцы, насамрэч месцяцца на зямлі. Ластаўчыны гняздоўі, якімі былі паточаныя адхоны равоў, нібы сцены старога дома шашалем, падаваліся ці то дзіркамі ў сыры, ці то таямнічымі хадамі ў невядомае. Вітушынскі, які стаміўся бадзяцца па горадзе, адчуваў стому і непрыемнае паколванне ў параненай правай назе, моўчкі стаяў над ровам. Ён п'янеў ад асалоды, што адкрываў яму велічны краявід. З-за спіны раздалося пакерхванне. «Глядзіце? Так, тут у нас прыгожа. Мабыць, так выглядаюць каньёны ў паўночна-амерыканскіх штатах». Антон павярнуўся на голас і запытаўся ў маладога бландзіна з чорнымі бровамі, што стаяў непадалёк: «А вы былі ў Амерыцы?» Хлопец сумеўся, але адказаў з выклікам: «Не, я не быў, але ў нашае краязнаўчае таварыства прыходзіў чытаць лекцыю пра становішча пралетарыяту ў Амерыцы таварыш Чбуевіч з цвіковага завода. Дык ён там быў, бачыў усё на свае вочы, бо працаваў некалькі гадоў поруч з амерыканскімі таварышамі. Ён нам і казаў, што гэта падобна да тых амерыканскіх каньёнаў». Хлопец уздыхнуў, Вітушынскі пасміхнуўся. «У вас усё яшчэ наперадзе, вы яшчэ ўсё пабачыце, жыццё доўгае. Думаю, вашае пакаленне патрапіць не толькі паўночна-амерыканскія каньёны паглядзець, але і ў Антарктыдзе яблыні пасадзіць». Хлопец пасміхнуўся на ўсе 32 зубы, такая перспектыва яму падабалася. Дык а што тут было? Хто выкапаў гэты 8-мы цуд свету, не занесены ў сусветныя аналы? Ці, можа, тут бралі гліну для той цэглы, з якой ставілі вялікі кітайскі мур? За жартаўлівым тонам Антон спрабаваў схаваць неўтаймоўную цікаўнасць, якая разбірала яго. «Ага, вы яшчэ скажыце, што мы на другім баку планеты ад таго Кітая і пратапталі тут сцежку, якая ў кітайцаў потым вылезла тым мурам». Хлопец таксама патрапіўся языкасты. «Тут у нас засталіся равы ад таго часу, як вапну здабывалі. Ведаеце, горад на такім месцы стаіць, што вапнякоў багата. Нас, аршанцаў, так здавён дражнілі, вапеннікі. Тут ужо равы закінутыя, бо выбралі вапну, а за горадам, вышэй па Дняпры, там ёсць кар'ер, дзе яе здабываюць і цяпер». Увечары Вітушынскі вярнуўся з горада, так і не знайшоўшы кватэры. Ён пачуваўся стомленым, зняможаным і разбітым. Хацелася легчы спаць, нікога не бачыць і ні з кім не гаварыць. Скарына не спаў, ён сустрэў зморанага Вітушынскага на ўваходзе ў дом. За спінай гарэла зялёная лямпа, напаўняючы пакой утульным мяккім святлом. Доктар асунуўся з твару, пад вачыма ў яго ляжалі мяшкі. «Заўтра зранку снедайце без мяне, я сыходжу на дзяжурства ў клініку. Сняданак для вас згатуе Наталья Андреевна, суседка нашая. Я папрасіў яе, каб на нейкі час узяла на сябе пэўныя хатнія клопаты. Праз мяне і так вам лішнія турботы». Вітушынскі не ведаў, як далей весці размову. «Я, відаць, перабяруся ўсё ж у які-небудзь гатэль. Сёння паўдня шукаў жытло, усё марна». Голас доктара заўважна задрыжэў.
Не трэба, не з'язджайце, я не дужа спакойна пачуваюся тут цяпер, калі застаюся адзін. З Уладзімірам Уладзіміровичам мы часта дзяжурым у розны час, і калі я сам-насам у гэтым доме, у галаву лезуць усялякія думкі, вобразы, ўспаміны. Пажывіце тут некалькі дзён, калі ласка, ды і мне будзе прасцей назіраць за вашай нагой. Доктар паправіў пенсне на носе, чорны цень, нібы невядомая старажытная істота, варухнуўся ў куце, ці то падкрадаючыся да чагосьці, ці то намагаючыся штосьці злавіць. Магчыма, залётнага начнога матыля, што памкнуўся спаліць свае белыя крылы на зялёнай лямпе. Не мучце вы гэтак сябе. Вітушынскаму захацелася супакоіць гаспадара дома, які так ласкава паставіўся да яго. Я думаю, забойцу абавязкова знойдуць і вельмі хутка. Так, вядома. Скарына разгублена міргнуў. Я таксама ў гэта веру, праўда, Аленачку гэта не верне. Ведаеце, я не першы год працую хірургам, шмат рознага пабачыў, быў жа ж і на фронте. Думаў, што да ўсяго прывык, а тут высветлілася, што не. Ён павёў плячыма, дапамагаючы сабе праглынуць даўкі камяк, што захрас у горле. Вітушынскі спрабаваў знайсці словы для суцяшэння і з горычу разумеў, што гэта не ягоная стыхія. Усе словы губляліся ў свядомасці, як у кішэні фальшывая і зашмальцаваная манета, якую сорамна падаць нават жабраку. Скарына тым часам працягваў. Заўтра пасля абеду мяне прасілі прыйсці ў міліцыю, будуць паказанні браць. Відаць, вас таксама выклічуць. Яны хацелі пагаварыць з усімі, хто быў у доме падчас забойства. Наступныя некалькі дзён прайшлі ў агульным тлуме і паходах у міліцыю. Кірпаты дапытваў насельнікаў дома. Ён не даў супакою і суседзям, яны таксама мусілі прыгадваць, ці не бачылі каго-небудзь падазронага вакол дома апошнімі днямі. Аднак згадаць нешта больш-менш значнае патрапіў мала хто з суседзяў. Выняткам стала хіба што Наталья Андреевна, якая распавяла пра бачанага падазронага бадзягу. Аднак пад апісанне, якое яна дала Кірпатаму, магла патрапіць ладная палова аршанскіх беспрацоўных. Вітушынскі стараўся як мага менш назаляць абодвум, аднак жа адчуваў пэўныя забавязанні перад домам, які даў яму на гэты нядоўгі час прытулак. Ён імкнуўся размаўляць з абодвума дактарамі на нейтральныя тэмы, аднак гаворка сканчалася, так і не паспеўшы распачацца. Скарына хадзіў маўклівы, занураны ў сябе. Почасту ён зачыняўся ў былым пакоі сястры, маўкліва сядзеў там гадзінамі. Мала чым розніўся ад яго і Шумскі, які вельмі часта не мог адразу адказаць на пытанні, перапытваў, а то і проста казаў першае лепшае, што прыйдзе да галавы, не ўдумваючыся ў сэнс вымаўленых словаў. Аднаго вечара Вітушынскі зазірнуў у дом і нікога не знайшоў. У пошуках хоць якой жывой душы ён прайшоў амаль усе памяшканні. Калідор вывеў яго да пакоя, які пры жыцці займала Алена Скарына. Дзверы былі прыадчыненыя, завітаць нечаканага госця яны не запрашалі, але і не адпіхвалі. Паддаючыся згубнай цікаўнасці, Антон зазірнуў у шчыліну. Яму падалося, што ў пустым пакоі ўсё засталося так, як ён бачыў у той страшны дзень. Тыя ж маленькія мяккія падушачкі паўсюдна, тыя ж жаночыя драбносткі ды парфума на палічках, тое ж бюро, на якім ляжалі пудраніца, нататнік, нейкія паперы. Нібы не перабіралі іх рукі міліцыянтаў. Адзінае, чаго бракавала ў гэтым пакоі, подыху жывога чалавека. Не было адчування абжытасці, нібы па смерці насельніцы гэтага пакоя адным духам вымела з яго жыццё, ператварыўшы ў мумію мемарыял. Раптам яму падалося, што ў гэтым мёртвым музейным памяшканні нехта ёсць. Неразборлівы няўцямны шэпт напоўніў пакой вусцішнай трывогай. Прыгледзеўшыся, Вітушынскі ўбачыў у самым цёмным куце фігуру доктара Скарыны.
Стоячы на каленях, ён нешта гаварыў да сестрыной фотакарткі, прымацаванай да сценкі, ці то маліўся, ці то размаўляў з нябожчыцай. Вусны ягоныя варушыліся, прамаўляючы нячутныя пацеры, звернутыя невядома да каго. Адчуваючы сваю лішнасць пры гэтай інтымнай шчымлівай сцэне, Вітушынскі павярнуўся сысці, імкнучыся ступаць як мага цішэй, аднак ягоную прысутнасць выдалі масніцы. Адна з іх рэзка віскнула пад нагой. Антону нічога не заставалася, як падаць голас у бок пакоя. «Сергей Романович, вы тут?» Скарына ўскінуўся ад нечаканага гуку, інстынктыўна імкнучыся прыкрыць рукой фатаграфію. Вочы ў яго ліхаманкава блішчэлі. «Хто там?» «Я, Вітушынскі». «А, гэта вы». Скарына выйшаў з пакоя, замкнуў яго і апусціў ключ у кішэню светла-брунатнага пінжака ў дробную клетку. «Я хадзіў прыбрацца ў сестраным пакоі. Хачу, каб там заставалася ўсё так, як было пры ёй, каб яна як мага даўжэй заставалася побач». Вітушынскі ківаў галавой, пагаджаючыся з доктаравымі словамі, а той, не заўважаючы згоды пацыента і пастаяльца, працягваў. «Ведаеце, сёння зноў мяне выклікаў наш новы агульны знаёмы з міліцыі, сказаў, што засталася ў іх адна версія наконт забойства. Невядомы, мабыць, той самы бадзяга, якога заўважыла Наталья Андреевна, залез уначы праз расчыненае акно. Думаюць, што ён хацеў абрабаваць дом, але нешта яму перашкодзіла. Магчыма, Алена прачнулася. Карацей, ён яе задушыў, а сам зноў уцёк праз акно. Цяпер міліцыя будзе, як яны сказалі, прапрацоўваць крымінальныя элементы горада». Скарына падціснуў вусны, унурыўшыся ва ўласныя думкі. Нарэшце штосьці вырашыў для сябе і уважліва паглядзеў на Вітушынскага. Ягоны позірк утаропіўся ў Антонава пераноссе. «Ведаеце, я спрабаваў звярнуць увагу міліцыі на белы след, які застаўся на прываконні, але мне, канечне ж, ніхто не паверыў». Ягоны голас задрыжэў, Скарына відавочна хваляваўся. «Яны не хочуць нават дапускаць, што тут можа быць нехта іншы, апрача бадзягі. Наяўнасць големаў не стасуецца, бачыце вы, з гістарычным матэрыялізмам і вучэннем Маркса. У камуністычнай тэорыі няма месца прывідам, нават калі яны забіваюць людзей». Ягоныя плечы здрыгануліся ад стрыманага плачу, аднак на вачах не з'явілася ні слязінкі. Пасля вячэры Вітушынскі вырашыў прайсціся. Нага ўжо амаль не турбавала яго, і доктар абяцаўся неўзабаве, праз якія пару дзён зусім адпусціць свайго пацыента. І каб распрацоўваць нагу, а таксама для таго, каб не сядзець у доме, які ўсё больш прыгнятаў яго сваім настроем, Антон выбраўся на шпацыр. Ён гуляў па вечаровых аршанскіх вуліцах, слухаючы звонкія дзіцячыя галасы, перабрэг дваровых сабак, які нечакана ўздымаўся і гэтак жа раптоўна сціхаў. Зазірнуў у кавярню, выпіў шпанку, салодкі шыпучы напой, які варылі толькі ў воршы. Мясцовыя майстры габрэі нікому не выдавалі сакрэту, як вырабляецца гэтае смакоцце. Рэцэпт перадаваўся ад пакалення да пакалення, і не было тут ніводнага хітрага шпега, які выкраў бы гэтую таямніцу, як выкралі ў свой час у кітайцаў шаўкапрадаў. Ленавата, разняволена, у добрым гуморы вяртаўся Вітушынскі дадому. Ці не ўпершыню за апошнія дні ён адчуваў спакой. Паспрыяў гэтаму летні вечар ці смачны напой, выраблены габрэйскімі адмыслоўцамі. Разважаць не хацелася, ён проста атрымліваў асалоду ад паветра, поўнага густых кветкавых і травяных пахаў. Па-асабліваму пахла нагрэтая за дзень глеба, а здалёк да яе дамешваўся ледзь улоўны рачны пах Дняпра. На цэнтральных вуліцах пачалі запальваць ліхтары, іх жаўтаватыя кругляшы прабіваліся здалёк, блыталі ды ўводзілі ўзман. Не разбярэш, дзе сканчаецца неба і пачынаецца горад.
Толькі Вітушынскі вывернуў з-за рога на малую Мар'ямпольскую, як заўважыў Шумскага. Асістэнт некуды відавочна спяшаўся і спасцярожліва азіраўся па баках. Антона ён не заўважыў толькі таму, што той выйшаў на вуліцу, калі Шумскі акурат павярнуўся ў іншы бок. Даўно забыты пах авантуры заказытаў ноздры Вітушынскаму. Не раздумваючы, не вагаючыся, ён пайшоў следам за Уладзімірам Уладзіміровичам. Навыкі франтавой выведкі выявіліся ў горадзе не надта прыдатнымі, але ўсё ж больш дапамагалі, чым шкодзілі. На фронце не трэба пільнаваць з-за рога, ці далёка сышоў вораг, не трэба хадзіць па брукаванцы, дзе твае крокі чуваць далёка. Цемра, якая накрыла горад, была гэткай самай падступнай хаўрусніцай. Яна давала схавацца Вітушынскаму, але ў адначас і вымушала яго падступацца бліжэй да пераследаванага асістэнта, які мог проста знікнуць з вачэй у суплёце заблытаных гарадскіх вулак. Шумскі ішоў да Дняпра, плёскат рачных хваляў, памножаны на начную цішу, станавіўся ўсё гучней. Вітушынскі задумаўся, на дзяжурства ў амбулаторыю не ў гэты бок. Значыць, Уладзімір Уладзімірович ідзе з іншай мэтай. Будзе вельмі няёмка, калі ён прызначыў спатканне дзяўчыне, а тут такі канфуз, няўдалы пераследнік. Але ж, ідучы на любоўнае спатканне, не азіраюцца так часта і насцярожана, таму не варта спяшацца з высновамі. Што сказаць, калі Шумскі раптам заўважыць пераследніка, не скажа жа, што пагоня падалася прывабнай сама па сабе, можа спаслацца на пошук зёлак? Продкі ў сваіх зельніках дужа раілі збіраць некаторыя зёлкі менавіта ў начны час, тады іх сокі, напоўненыя дзённым сонечным святлом, набрыняюць яшчэ і малаком начных росаў. Нездарма ж вядзьмаркі хадзілі смактаць каровіна малако акурат уначы. Антон скрыва пасміхнуўся сам сабе, от навараціў. Пасля чарговага скрыжавання Шумскі змяніў кірунак руху, і ён стаў аддаляцца ад рэчкі. Вітушынскі, які не паспеў яшчэ добра вывучыць горад, напружыўся, ці ўдасца пасля такога блукання па вуліцах адшукаць дарогу назад. Адзін спадзеў, што гэты прыспешлівы крок, які пастуквае наперадзе, не спыніцца і выведзе яго куды-небудзь у больш вядомыя мясціны. У цемры крокі былі чуваць вельмі добра, і пераследнік перастаў баяцца, што згубіць Шумскага, ён нават дазволіў сабе крыху прыадстаць. Праз нейкія хвілінаў 10-15 Вітушынскі пачаў пазнаваць дашчаныя платы і некаторыя дамы, якія ўгадваліся ў цемрадзі. Тут ён бываў, калі шукаў сабе жытло, лёс пакуль што не зусім адвярнуўся ад яго. Пры падыходзе да закінутых кар'ераў Вітушынскі ледзь не згубіў пераследаванага доктаравага асістэнта. Той стаў трымацца больш асцярожна, ішоў ад дрэва да дрэва, імкнучыся не выходзіць на адкрытыя мясціны. Вітушынскі сёмым пачуццём драпежнага звера адчуў, наблізіліся. Менавіта сюды дабіраўся такімі вакольнымі шляхамі Шумскі. Што магло спатрэбіцца яму ў гэтым занядбаным богам і людзьмі месцы? Для вечаровага мацыёну можна было не забірацца так далёка. Вітушынскі пасунуўся ў бок Шумскага, стараючыся ісці як мага цішэй. У звонкую начную цішу упляталіся гукі начных спевакоў. У траве завялі на скрыпачках сваю серенаду цвыркуны, недзе за горадам свіснуў паравоз, флейтамі зазвінелі каля вуха камары. Праз гэтую начную музыку Вітушынскі не адразу разабраў галасы. Шумскі быў не адзін, ён сустрэў таго, да каго ішоў. Антон адчуў вострае пачуццё зайздрасці да герояў авантурных раманаў, чытаных у дзяцінстве. Калі б ён быў цяпер якім-небудзь мантыгонам сакаліным вокам ці ацыолам спрытным лісам, дык у імгненне вока апынуўся побач з Шумскім і ягоным канфідэнтам, падслухаў бы размову і незаўважна знік пад покрывам начы. Аднак ацыолы і мантыгомы былі ў далёкіх амерыканскіх прэрыях, і таму даводзілася неяк выкручвацца самастойна.
Вітушынскі асцярожна пераносіў вагу цела з адной нагі на другую. На краі кар'ера ён не так заўважыў, як адчуў дзве фігуры. У адной ён угадаў Шумскага, надта ж характэрны ягоны свіст у словах. Другога чалавека Антон апазнаць не мог. Твару не было відаць, а голас ягоны падаўся Вітушынскаму незнаёмым. Абрысы ягонай паставы хаваў накінуты на плечы плашч. «Акурат цяпер самы час. Варта!» Шумскі на хвіліну змоўк, нешта ўзважваючы. «Яна нам не перашкодзіць, галоўнае ўцячы, пераседзець нейкі час. Думаеш, гэта самы зручны момант?» Незнаёмец у плашчы вагаўся, у голасе ягоным быў чуцён сумнеў. «Толькі так!» Энтузіязму Шумскага хапіла б не толькі на іх дваіх, але яшчэ і на паўдзясятка такіх самых скептыкаў. «Усё будзе як у казцы, і нават лепш, ніхто ачомацца не паспее, як і тады». Незнаёмец рэзка перапыніў доктаравага асістэнта. «Ты за сабой нікога не прывёў?» Антону падалося, што ягонае сэрца пачало біцца празмерна гучна, пагражаючы вырвацца з грудзіны. Ён скурай адчуваў, што невядомы начны суразмоўца Шумскага глядзіць у ягоны бок. «Не!» У голасе Шумскага была цвёрдая перакананасць. «Пільнаваўся, як мае быць, нікога за мной не было, ды і каму магло б у голову прыйсці сачыць за мной». «Ладно», — буркнуў незнаёмец, — «вяртайся і рыхтуйся, але ж глядзі, каб не заўважыў ніхто». Шумскі рушыў у бок Антона, уцякаць не было як. Не далей, як праз 5-7 метраў, Антон мусіў бы выйсці на прастору, не зацененую дрэвамі. Трапляцца на вочы Шумскаму пасля падслуханай размовы было небяспечна. Вітушынскі збочыў, прыціснуўся да дрэва, затаіў дыханне. Час цягнуўся марудна, як балагол з поўным возам на Кабыляцкую гару. Шумскі прамінуў Антона, не запыніўшыся вокам. Тень ён і ёсць тень, чаго на яго глядзець. Мабыць, нячаста яму даводзіцца хадзіць на такія начныя спатканні, а то паводзіў бы сябе іначай, пільнаваўся б. Мільганула думка ў Вітушынскага. Адышоўшы ад кар'ера на больш-менш вялікую адлегласць, Шумскі наогул перастаў хавацца ў ценю дрэваў. Ішоў спакойна, а праз нейкі час пачаў яшчэ і насвістываць. Дадому Антон дабраўся без прыгодаў. Што праўда, давялося крыху пасядзець каля кар'ера, прыслухоўваючыся, ці сышоў ужо начны канфідэнт Шумскага. Трапіцца на вочы яму было бадай яшчэ горш, чым доктараваму асістэнту. Адно толькі Вітушынскі баяўся, што ад начной вільгаці можа стаць горш назе, таму, дачыкільгаўшы дадому, абкруціў яе цёплай хусткай. Сеўшы за стол, Вітушынскі задумаўся, што ён мае. Забітая жанчына, на прываконні ёсць нейкі белы след. Міліцыя лічыць, што забойца невядомы бадзяга, які спадзяваўся знайсці грашовую пажыву. Ці варта верыць у міліцэйскую версію, а Лена ў размове ў той апошні вечар надта баялася бадзяг і казала, што будзе спаць з зачыненымі ваканіцамі. Аднак слядоў злому на вакне не было. Сямейная легенда пра голема выглядае, вядома, зручна. Кепска, што доктар аддаляецца ад успрымання рэальнасці. Багомячы забітую сястру, ён пачынае жыць ва ўяўным свеце. Ці няма небяспекі, што ягоны ўяўны свет пачне станавіцца для Скарыны больш праўдзівым, чым рэальны, у якім жывуць усе астатнія людзі. А вось ягоны асістэнт часу не марнуе і жыве ў свеце аж занадта рэальным. Шумскі сустракаецца ўначы з нейкім незнаёмцам, кажа, што цяпер зручны момант і што яна не перашкодзіць. Пасьянс атрымліваецца не дужа складаны, але нечага ўсё ж у ім бракуе. Не ўсе карты яшчэ адкрыліся і леглі па сваіх нішах. Наступнага дня зранку Вітушынскі пайшоў у горад. У Скарыны ён дазнаўся, дзе ёсць фотамайстар, на вуліцы Працоўнай. Ідучы маршрутам, які яму патлумачыў доктар, Антон вырашыў праверыць, запытаўся ў сустрэчнага, ці правільна ідзе на Працоўную. Сустрэчны разгубіўся, і ён такой вуліцы не мог падказаць.
Наступныя двое мінакоў таксама пра вуліцу Працоўную распавесці нічога не маглі. У грудзях чорным камяком варухнулася нядобрае прадчуванне. Пачынала даймаць спёка, і Антон зусім разгубіўся. Выручыў яго міліцыянт, які некуды заклапочана спяшаўся. Працоўная, вядома, правільна ідзяце. Чаму ніхто не можа падказаць? Дык вы пытаецеся нямецкую. Яе нядаўна толькі ў працоўную перайменавалі. Не ўсе яшчэ звыкліся так называць. І сапраўды, нямецкую вуліцу аршанцы паказвалі ахвотней, чым невядомую многім працоўную. На майстэрні вісела ганарлівая шыльда, фатаграфія Рыскіна, партрэты ў інтэр'еры. Ніжэй крэйдай менш упэўненая рука вывела дадатак, і на вуліцы робім таксама. Антон хацеў сфатаграфавацца на памяць пра гэты горад. Невядома, калі патрапіць ён сюды яшчэ раз. Фатограф Рыскін адразу стаў пераконваць кліента, што той не памыліўся. Ой, вы трапілі і менавіта сюды вам і трэба. Вы спытайцеся, дзе да рэвалюцыі фатаграфаваўся гарадскі галава мсьё Стратановіч, і я вам адкажу, ён фатаграфаваўся заўжды ў Рыскіна. Ён узняў указальны палец, паказваючы на тыя паднебныя вышыні, дзе існаваў да рэвалюцыі гарадскі галава. Вы, канечне, можаце пайсці да Хільмантыцкага, казаў ён, трымаючы Вітушынскага за рукаво пінжака і не збіраючыся адпускаць. Але хіба там будзе добрая фатаграфія? Вы паглядзіце толькі на мае фотаздымкі. Гэта Саламонова песня песняў, а не фатаграфія. На доказ праўдзівасці сваіх словаў ён паклаў перад Вітушынскім альбом. Надпіс «Найлепшае з фатаграфіі Рыскіна» патанаў у безгустоўных віньетках. Антон безуважна пачаў перагортваць старонкі альбома, каб дагадзіць назолістаму гаспадару. Аднак адна з апошніх старонак прыцягнула яго нібы магнэсам. Вітушынскі нізка схіліўся над альбомам. Рыскін, запрыкмеціўшы ягоную ўвагу, пачаў пазіраць праз плячо. «Такі што я вам скажу? У вас ёсць густ. Гэта адзін з найлепшых здымкаў, што атрымліваліся ў мяне. Гэтая маладая пара зайшла сюды. Зрабіце нас так, як вы робіце вясельныя здымкі. Думаеце, мне шкада? Не, мне не шкада. Я іх сфатаграфаваў». З фатаграфіі на Вітушынскага глядзелі і пасміхаліся шчаслівыя твары Алены Скарыны і Владзіміра Шумскага. Дзёрзкі напад. Учора быў учынены напад на гарадскую турму. Пад прыкрыццём перастрэлкі спадары, што ўдалося ўцячы белабандыту Гозіюшу, якога павінны былі днямі перавесці ў губернскі цэнтр. У Віцебску атамана Ветра чакаў пралетарскі суд і заслужаная кара расстрэл, вышэйшая мера сацыяльнай абароны. У сувязі з гэтым гарадскі аддзел АДПУ лічыць, што ў Гозіюша былі саўдзельнікі ў горадзе і просіць усіх, хто ведае якія-небудзь акалічнасці, паведаміць па гарадскім тэлефоне 163 ці асабіста. Бандыты, якія здадуцца добраахвотна, могуць разлічваць на амністыю. Іхнае раскаянне будзе прымацца пад увагу пры разглядзе органамі пралетарскай справядлівасці. Скарына змоўк і пільна паглядзеў на Вітушынскага паўзверх газеты, пасля паўзы вымавіў: «Бачыце, на дарогах адразу стала куды як неспакойна. Не перадумалі ехаць?» «Не перадумаў», цвёрда адказаў Вітушынскі. Ягоны пасьянс нарэшце сышоўся і прыспеў час пакідаць гэты дом. А дзе Владзімір Владзімірович? Я б хацеў і яго пабачыць на развітанне. Шумскі зайшоў неяк бокам, нібы хаваючы левае плячо ад суразмоўцаў. «Праходзьце, калі ласка, туды». Вітушынскі рэзка ўзмахнуў рукой і нязграбна зачапіў левую руку Шумскага. Той зморшчыўся, на Антонавым твары мільганула задаволеная усмешка. «Даруйце, калі ласка, я не знарок, я сёння такі нязграбны. Напэўна, хвалююся перад дарогай». Нарэшце мужчыны паселі ў крэслы. Скарына прапанаваў на дарожку ўзяць па Глаблёвай, ніхто не адмовіўся. Вітушынскі на хвіліну прымружыў вочы, глыбока ўздыхнуў.
Я хацеў вам распавесці дзіўную гісторыю забойства, якая адбылася ў гэтым доме. Гэта будзе ў нейкай меры мая плата за гасціннасць. Я не веру, што міліцыя знойдзе забойцу, бо шукаюць яго не там. Каб іхны забойца мог трапіць у пакой, яму давялося б узламаць аканіцы. Прыгадайце, што доктарава сястра баялася бадзяг і збіралася спаць з зачыненымі вокнамі, а вокны былі акуратна адчыненыя. Адкуль у вас такая ўпэўненасць, што вы ведаеце, дзе шукаць забойцу? У голасе Шумскага гучала халодна-грэблівая няпрыязь. Назіраў, супастаўляў факты, рабіў высновы. Вітушынскі не мяняў тону. Я не ведаю, калі ў злачынцы ўзнікла ідэя забойства, але думаю, што яна не была спантаннай. Зрэшты, магчыма, мой прыезд у гэты дом і падштурхнуў яго да дзеяння, і ён расцаніў паводзіны Алены Раманаўны са мной як какецтва. Таму і вырашыў, што не варта губляць час. Я нагадаю вам крыху пра гісторыю злачынства. Вашую сястру, паварот галавы ў бок Скарыны, забілі ўначы, у яе пакоі нічога не знікла, наадварот, там тое-сёе нават з'явілася, маю на ўвазе белы след на прываконні. Ага, Владимир Владимирович, па незадаволенасці на вашым твары я разумею, што доктар і вам распавядаў гэтую сямейную легенду. Што ж, тым лепш, мне паўтараць не давядзецца. Патрывайце, калі ласка, я пастараюся расказваць сваю гісторыю не вельмі доўга. Вітушынскі паднёс чарку да вуснаў, астатнія не варухнуліся. Вядома, у гісторыю голема я не паверыў, як не паверыў бы ў яе ніводзін нармальны адукаваны чалавек, а вось паназіраць за прысутнымі ў доме было не лішне. Так я даведаўся, што вы, Владимир Владимирович, не так даўно ўначы хадзілі да старога кар'ера, з якога калісьці выбіралі вапну. Ведаеце, акурат пасля паходу да гэтага кар'ера падэшвы могуць пакідаць белыя сляды. Каля кар'ера вы сустракаліся з нейкім незнаёмцам, якому паведамілі, што яна не будзе вам перашкодай. Ты! Скарына ўскочыў, павярнуўшыся ў бок Шумскага, аднак у правай руцэ доктаравага асістэнта ўжо быў рэвальвер. Шумскі стаяў наструнены, як пантэра перад скачком. Спакойна, не трэба рэзкіх рухаў, буду страляць без папярэджання. Чорная руля, якая глядзела сваім адзіным падслепаватым вокам у лоб доктару, спыніла яго рух. Я не забіваў Алену, мы збіраліся пажаніцца. Голас Шумскага гучаў надколата, нібы шклянка, з якой ужо наўрад ці будуць піць. Вітушынскі, які не змяніў сваёй паставы, моўчкі агледзеў абодвух і працягваў. Я могу працягваць? Дзякую, Владимир Владимирович. Канечне, вы не забівалі. Вельмі зручнае месца для таемнай сустрэчы гэты кар'ер. З-за горада туды можна дабрацца незаўважаным. Думаю, вы з гэтым чалавекам сустракаліся там не аднойчы. Пра тое, што вы збіраліся пажаніцца з Аленай Раманаўнай, я ведаю ад фатографа Рыскіна. Але тое, што вы не забівалі жанчыну ў гэтым доме, усё адно не робіць вас бязвінным у вачах савецкай улады. У вашай гутарцы з тым чалавекам каля кар'ера прагучала слова «варта». Спярша я думаў, што гэта прыслоўе, і азначае яно, што нешта належыць зрабіць. Але менавіта сённяшні артыкул у газеце пераканаў мяне, што я памыліўся. Гаворка ішла пра турэмную варту. Вы ж атрымалі рану менавіта пры вызваленні Гозіюша. Указальны палец цэліў акурат у тое месца на левай руцэ Шумскага, якое Вітушынскі зачапіў колькі хвілінаў таму. Руля рэвальвера імгненна выбрала сваёй мішэнню Антона. Ён папераджальным настаўніцкім рухам узняў палец угару. Не варта, а то вы так і не даведаецеся заканчэння маёй гісторыі, як і імя забойцы. Вам было не да таго, каб забіваць. Пачуўшы, што атамана ветра злавілі, вы адразу пачалі рыхтаваць ягоныя ўцёкі. Алену Раманаўну забіў яе брат. Вітушынскі змоўк, у пакоі стала магільная ціша. Чым вы можаце пацвердзіць свае словы?
Шумскі быў насцярожаны, твар Скарыны заставаўся нерухомым. «Скажите, калі вам распавядаў Сергей Романович тую сямейную легенду пра голема зусім нядаўна, а ягоная сястра пры гэтым прысутнічала?» Шумскі адмоўна пакруціў галавой. «Як я мяркую, доктар Скарына высачыў вас падчас аднаго з вашых паходаў. Гэта было не дужа складана нават мне з хворай нагой. Кар'еры дапамог яму стварыць легенду пра голема, які пакідае белы гліняны след на месцы забойства. Гэты ж белы след мусіў вывесці следства на вас. Вас бы звінавацілі ў палітычным бандытызме, а за адным разам і ў крымінальным. Пра матывы злачынства я магу толькі здагадвацца. Верагодна, доктар любіў сваю Алену Романовну далёка не братэрскай платанічнай любоўю. Думаю, тут гаворка магла ісці пра сапраўднае каханне, забароненую жарсць, якую старанна хаваюць ад усяго свету. Наштурхнула мяне на гэтую думку тое, як ён абышоўся з сестрыным пакоем пасля яе смерці. Спярша я хацеў параўнаць гэты пакой з музеем, дзе ўсё павінна застыць так, як было тады. А потым я зразумеў, гэта храм. Храм, дзе месца кожнай рэчы загадзя вызначана. Ён не мог мірыцца з тым, што яго багіня адыдзе іншаму. Ён прынёс у ахвяру сястру, каб абагаўляць памяць пра яе. Вы нічога не разумееце. Скарына нібы выціскаў з сябе словы. Як сізіф, ён каціў кожнае слова ад лёгкіх праз горла, ускладаў на язык і толькі пасля гэтага выштурхоўваў з сябе. Яна была такая цудоўная, я не мог яе аддаць гэтаму прайдзісвету, у якога за душой няма нічога. Сёння ён тут, а заўтра ягоныя БНРаўскія сябручкі паклічуць яго, і ён пабяжыць за імі. Добра, калі толькі за мяжу, а калі ў лес? Савецкая ўлада не цацкаецца з палітычнымі бандытамі. Яны ёй класавыя ворагі, не тое, што класава блізкія крымінальнікі, якія проста заблыталіся на жыццёвай дарозе. Гэтае так званае узбуйненне БССР ды заклік да эміграцыі вяртацца не болей, чым дымавая завеса. Не для таго ў Петраградзе засудзілі правых эсэраў, каб тут даць іхным аднадумцам і хаўруснікам магчымасць будаваць дзяржаву. А гэты, ён кіўнуў у бок Шумскага, стане першай ахвярай, калі не ў лесе, дык усё адно дзе-небудзь праявіцца. Я не мог так рызыкаваць жыццём сваёй сястры. Шумскі моўчкі глядзеў на Скарыну. Вітушынскі ўзняўся. «Спадзяюся, я магу ісці, мне яшчэ трэба знайсці фурмана, каб адвёз мяне на вакзал. 3 вярсты за горад, не блізкі свет пешшу». Шумскі працягваў маўчаць, але згодна хітнуў галавой. Ён не адводзіў позірк ад твару Скарыны. Руля рэвальвера таксама не рухалася, абраўшы сабе адзіную мішень. Вітушынскі выйшаў на вуліцу, ён пачуваўся гадка і гідка, быццам адкусіў яблык і ўбачыў там толькі палову чарвяка. Варта было як хутчэй з'язджаць з гэтага горада. На вакзале Антон даведаўся, што дарма спяшаўся. Сёння цягнікі на станцыі ўжо спыняцца не будуць. Рабочы пуцеец патлумачыў: цягнікі-то яшчэ будуць, але не спыняцца. Цяпер спыняцца будуць толькі таварныя. Ён крытычна агледзеў Вітушынскага з галавы да ног, сплюнуў сабе пад ногі. Вам, грамадзянін, у такім гарнітурчыку наўрад ці зручна будзе на таварняку. Давялося вяртацца ў горад. Фурман няспешна вёз Вітушынскага аршанскімі вулачкамі. Дазнаўшыся, што пасажыру трэба хаця б у які гатэль, возчык нібыта вырашыў правесці пасажыра з экскурсіяй па горадзе. Ён цягнуўся з аднае вуліцы на другую, рабіў кругі, зноў вяртаўся на ранейшыя вуліцы. Антон толькі моўчкі пасміхаўся гэтым наіўным вазацкім хітрыкам, але не пярэчыў.
Ён нібы па-новаму бачыў воршу аршанцаў з іх нетаропкім жыццём, дзе было месца і дзіцячым гульням на вуліцы і вечаровым шпацырам дарослых, аднак не было ў гэтай ціхай рэчаіснасці месца тым падзеям, сведкам якіх стаў нядаўна Вітушынскі. Нібы трапіўшы ў рытм ягоных думак, фурман павярнуў на малую Мар'ямпольскую. Міжволі Антон стаў узірацца ў дамы, якія паспеў запомніць за некалькі дзён. Ужо вечарэла, і з набліжэннем прыцемкаў вулічныя абрысы набывалі таямнічасці, застрашлівага рамантызму, які так цэняць аматары гатычных гісторыяў. Каля дому Скарынаў Вітушынскі заўважыў нейкі рух і стаў углядацца уважліва. Сэрца заспяшалася, адстукваючы такты. Антону падалося, што нехта пакінуў дом, і да таго ж не зусім звычайным спосабам, праз вакно. Светлую вопратку чалавека, які пакідаў дом, было няблага відаць у вечаровым сутонні. Ад нечаканасці Вітушынскі войкнуў. Але незнаёмец так хутка схаваўся за рогам дома, што Антон задумаўся, ці быў насамрэч гэты чалавек, ці вечаровы паўзмрок і надзвычайнае ўзрушэнне зладзілі з ім жорсткую гульню, падкінуўшы фантому яўленню. Фурман, здаецца, нічога надзвычайнага не заўважыў, і Антон вырашыў, што яму ўсё ж такі падалося і з'яўленне, і шпаркія ўцёкі чалавека з дома Скарынаў. Ноч у Брыстолі Вітушынскі пакляўся запомніць надоўга. Абяцаныя яму калісьці доктарам прусакі падаліся мілай і нязначнай драбязой у параўнанні з клапамі. Крывасмокі дасталі за ноч так, што Антон паспяшаўся чым раней выбрацца з гатэля. На вакзале было людна, відаць, сёння мне ўсё ж удасца адсюль выехаць. Вырашыў Вітушынскі. Узяўшы квіток, ён пачаў нетаропка шпацыраваць па пероне. Зрэшты, гуляў ён нядоўга. Запляваны лушпайкамі ад семак перон не выклікаў вялікай ахвоты гуляць. Прыпыніўшыся недалёка ад лавачкі атрутна-хімічнага зялёнага колеру, ён стаў міжвольным сведкам чужой размовы. Дзве яшчэ не старыя жанчыны абмяркоўвалі нейкую Андрэеўну ды ейныя дужа смачныя салёныя гуркі. Адна з іх у чорнай хустцы з ярка-пунцовымі макамі расказвала другой, што мела хустку бляклую, клятчастую. Дык яна ў тыя гуркі, як ставіць іх саліцца, гарэлкі далівае, няшмат, крыху, і тады гарэлка тая гуркам смак дае інакшы. Ага, трэба і мне такое паспрабаваць, а колькі туды гарэлкі ліць? Ды крыху зусім, нават не для паху, а так, каб было. Толькі гарэлку трэба браць не сваю, абавязкова крамную. Ну, дык знайшла чым здзівіць, з крамнай, вядома, будзе смачна. А воечкі, слухай, што з ёй простую гарэлку здарылася. Квятастая хустка агледзелася па баках і прыцішыла голас. Стала яна учора гуркі саліць, ды агледзелася, што гарэлкі-то і няма. А ў краму бегчы доўга не набегаешся. Я якраз у яе была, дык я ўсё на свае вочы бачыла. Пайшла яна да суседзяў папрасіць гарэлачкі. Суседзі ў яе людзі вучоныя, доктар з сястрой сваёй, ды яшчэ жаніх сястрын, і той у дактарах ходзіць. Сястру забілі нядаўна, дык тыя два мужчыны там жылі, а Андрэеўна прыходзіла есці ім згатаваць у доме, прыбрацца. Не задарма, вядома, бо дарма і казаць цераз плот не скача. Дык пайшла яна да іх па-суседску, а там міліцыя. Охо-хо, сястрынага забойцу шукалі? Запыталася клятчастая хустка, бязмерна зацікаўленая гісторыяй. Ды не, трыумфавала квятастая. Там яшчэ адно забойства, самога доктара забілі, задушылі, як і сястру, а жаніха сястрынага як венікам змяло. Толькі што брудна паўсюль, нібы хто не тое, што ў брудных ботах хадзіў, а як знарок прыйшоў ды пасыпаў падлогу глінай белай. Тыя міліцэйскія сталі Андрэеўну распытваць, хто яна такая, ды ці ведае што. Яна і сказала, што па-суседску зайшла гарэлачкі папрасіць, а сама не ведае, што тут робіцца. Доўга яе не мучылі, хоць і хацелі, каб яна потым на судзе расказала ўсё, што ведала. Квятастая хустка з гонарам паглядзела на бляклую. Маўляў, ну што, ці было з табой такое, а вось са мной здарылася.
Клятчастая глядзела на суседку з непрыхаванай зайздрасцю. Вітушынскі адчуў раптоўную млосць ва ўсім целе, уваччу паплылі разнакаляровыя плямы. Перастаўляючы ногі, якія нібы сталі чыгуннымі, ён зрабіў 2 крокі і абяссілена зваліўся на лавачку, дзе сядзелі жанчыны. Яны насцярожана паглядзелі на яго, замаўчалі, адсунуліся. Божа мой, няўжо ён памыліўся? Няўжо ўсе намаганні ляснулі марна? Няўжо насамрэч існуе гэты легендарны голем, пра якога расказваў доктар Скарына? Не, такога проста не можа быць, гэта не ўкладаецца ў галаве. Магчыма, ён стаў ахвярай жудаснай інсцэніроўкі, пастаўленай Шумскім. Усё было разыграна як па нотах, і ён, Вітушынскі, трапіў у гэтую пастку, згуляў сваю ролю ў прызначаным яму спектаклі. Ён быў удзельнікам і гледачом і стаў саўдзельнікам забойства, калі сам абвінаваціў Сяргея Рамановича ў смерці сястры. Але Скарына не абвяргаў ягоныя довады, і навошта гэтым разам Шумскаму спатрэбілася пакідаць белыя сляды ў доме? Ці гэта ўсё ж быў не Шумскі? Вітушынскі адчуў, што зусім перастаў разумець хоць што-небудзь у гэтай заблытанай гісторыі. Прэч, прэч з гэтага горада, чорт яго бяры, прэч ад гэтых загадак, ад якіх можна звар'яцець. Пазбаўце мяне ад далейшага разблытвання гэтага клубка каханняў і забойстваў, слядоў і высочванняў, здрадаў і подступаў. Антон падхапіў свой сакваяж і, не слухаючы гаманы суседак па лавацы, якія ўзяліся абмяркоўваць хітрасці квашання капусты на зіму, рушыў у бок чыгункі. Падыходзіў цягнік.